Вітаю! Сёння я паспрабую выцягнуць з глыбіні на старым месцы. Гэтае месца ёсць на мапах, таму тут было шмат людзей, і я тут быў і з Дэусам, і з Сігнумам, і са Спектрай. У папярэдні мой выхад я знайшоў тут каля 6 каляровых цэляў. З іх было некалькі манетаў ды пярсцёнак срэбны. Таму сёння я пайду з такімі наладкамі. Паспрабую на ўсяленні 22 ды вышэй пашукаць, таму што папярэдні раз я гэтыя знаходкі выцягнуў з усяленнем каля 16-18. Паспрабую у гэты раз павялічыць. Паглядзім, што знойдзецца. Всё, што я сёння знайду, я ўсё пакажу. На гэтым месцы добрыя паказчыкі глебы. Амплітуды амаль што няма, яна, пэвна, менш за адзінку. Таксама правадзімасць 8. Яна малая. Таму і магчыма тут той інтронік гнаць на глыбіню і магчыма штось знаходзіць. Мой досвед кажа пра тое, што з інтронікам трэба надта павольныя махі мець. Вось нават вось так яго вясці, нікуды не бяжаць. Тады магчыма трымаць вялікую лічбу агульнага пасялення і добра адрозніваць усе ложныя адпрацоўкі ад карысных цэляў. Будуць чутны ўсе глыбокія сігналы, таму павольна рушым, няспешна. Першы сігнал. Такі ціхі. Петлі на гадографе, крыж, які нам кажа пра тое, што гэта хутчэй за ўсё жалеза. Будзем капаць, глядзець. Так, выцягнулась малая драбіна, але жалезная. Які аплавыш. Это ўжо больш похоже на дробную якасную цэль. Не з усіх бакоў прыгожыя гадографы. Зняў глебы і ўжо малюнак такі у нас.
Ну, з гэтага боку праскоквае крыж. Ну, гадограф і так сцісла 1 до 1. Ось 80-83. Зняў глебы з бакоў, каб знаходка не была ў іх. Ну і цель ще там. Зараз зняў рыдлёўку. Глыбіня на рыдлёўку. Капаю далей. Зняў даволі глыбока і цель ще там. Ну, мо трэба пашырыць бакі, каб выключыць цель у баках. Выйшла жудасная яма глыбінёй, ну, больш за 2 рыдлёўкі. Все ж таки цель знайшлася. Яна каляровая. Да няўжо 3 копейки з такой глыбіні. Ну, нават суд. Не, ну, неверагодна. Ну, магчыма, там на 40 сантиметрах ляжала. Ну, я і бакі зняў, і потым ужо калі капаў уніз, то выцягнуў яе. Во, нават калі паглядзець на глебу, то яна вось з такой часткі, з такога колеру, з гліны выцягнулася. А гліна ідзе ў нас ніжэй за рыдлёўку. Калі вось так глядзець, то яна ў пласту ўжо гліны ляжала. Глыбей за рыдлёўку. Я больш чым уражаны. Ну, няўжо ж такі з такой глыбіні. Насапраўды я не чакаў такой глыбіні. Ну, калі глядзець, то ідэнтыфікацыі на такой глыбіні амаль што няма. Глеба падціскае ўсе ВДІ 1 до 1 за конт правадзімасці, за конт дамінавання фазы сваёй. Ну, ёсць як ёсць. Глыбей за рыдлёўку ляжала. Пераглядаючы відэо, мне здаецца, што манета не ў гліне ляжала, а ў звычайнай глебе, тому што на ёй камякі чорнай глебы, і, магчыма, гэта ўсё ж такі памылка. І не з такой глыбіні яна была ўзята, ды першапачатковы сігнал, ну, надта моцны дзеля такой глыбіні. Насамрэч, на мой погляд, гэта так. Ось наладкі, на якіх я выцягнуў
Это я 3 копейки. Агульнае пасяленне з 22 до 21 знізілась па месцу. Потым ідэнтыфікацыю я панізіў до 15. Все астатнія параметры не кранаў. Слухайте, ну, ёсць адсотак таго, што неяк яна там кульнулася, я не выцягнуў яе з такой глыбіні, але ж тое, што яна з кусмана выйшла з глінянага, кажа пра тое, што я не памыляюся. Ну, трэба яшчэ самому перагледзець тое відэа, якое я зняў. Калі так, што, ну, няма словаў. Ну, што, інтронік праз павольныя махі раскрывае сваю сутнасць. Ісці трэба не хутка, матыляць шпулей таксама надта павольна. Ну, ён даволі цэпкі, але ж гэтыя лажнякі, яны супыняюцца, калі мах павольны. Калі бегчы, то сэнсу ад таго інтроніку няма. Ось такая выснова агульная, што трэба ісці павольна, і мах ад 3 до 5 секунд. З асаблівасцю інтроніка, калі дадаць да папярэдняй рады, што трэба павольна матыляць шпулей, другое, што трэба перакрываць тыя махі, таму што ідэнтыфікацыя яго недакладная, калі цэль у нас праходзіць па-за шпулей. То бок, калі мы заходзім на каляровы і глыбокі сігнал і толькі часткова носам шпулі яго кранаем, то ён будзе чорны, ён будзе жалезны. Таму перакрываць патрэбна махі, калі шукаем па глыбіні. Другое, пра наладкі гуку. Я зрабіў так, што у мяне акцэнт ідзе на канал All Metal, то бок на канал рэальнага часу. Я выставіў мінімальны гук ідэнтыфікацыі жалеза, яго амаль што не чутна, і шукаю больш цэлі па каналу рэальнага часу, прыслухоўваюся да таго, які характар у таго РВ. Гэта падобнае на пошукі з аналагавымі металашукачамі у рэжыме All Metal, ну, напрыклад, як з тэжонам. З тэжонам таксама знаходкі бываюць надта глыбокімі. Ось такая другой мой вынік, другая рада дзеля пошуку глыбокага з інтронікам. Магчыма, і вам падыдзе такі падыход. І пра суадносіны канала ідэнтыфікацыі і канала, які сведчыць о наяўнасці цэлі, то бок каналу рэальнага часу All Metal, усе металы. Калі хто памятае, я рабіў відэа яшчэ па сігнуму, якім казаў, што магчыма шукаць з акцэнтам на канал РВ, то бок канал рэальнага часу, канал All Metal. І я ставіў нізкую лічбу ідэнтыфікацыі, то бок КТ на сігнуме, і акцэнтаваўся на
вялікую лічбу РВ ды вялікае агульнае пасяленне. Па базе у Intronika на трэцяй праграме таксама акцэнт ідзе на канал наяўнасці цэлей, то бок на канал All Metal ён 17, а ідэнтыфікацыя стаіць 14. То бок мой досвед, ён таксама как бы падышоў і дзеля працы з Intronikам, і вытворца нам таксама так радзіць шукаць з акцэнтам на канал усе металы, то бок на канал наяўнасці цэлей, таму што на глыбіні у нас ідэнтыфікацыя ўсё ж такі недакладная. Под галінкай моцны сігнал, дуже такі. Але ён бярэцца толькі з гэтага боку. Ну, такі канцэнтраваны, але калі перакруціцца, тут будзе жалеза. Ну, трэба глядзець. Можа і манета побач з жалезам, але ляжала не глыбока. Колер паглядзім і з гэтага боку колер. То бок цэль ляжала сапраўды каля жалеза. Засталося паглядзець, што гэта за яна. О, маленькі саветик. Маленькі саветик, так? Не, імперка. Імперка. Імперачка. Малая, дробная. Зараз пачышу яе, паглядзім, што гэта за ёсць. Ну, змыў я бруд. Гэта ўсё ж такі серабро. 10 копеек. Імперскія 1916-15 году. У добром стане. Ну і тут гэты певень бачны. Усё ж такі зусім добры выгляд. Ну, дома застанецца ўсё пачысціць, прывесці у добры выгляд. Манета надта добрая. Супер. Старая яблоня расце, і ось тут пад яе цені сігнал у смецці. Я яго выцепіў, ён ось такі. Ну, гэта ўжо падобна на медную монету ці на савет все ж таки вялікі, не? Бярэцца з гэтага вугла, таксама ляжыць у смецці, выцягваем.
Ну, зняў і туды аж пад корань залез. А цель ніжэй. Ось сюди треба подкопати. Копав і знайшов. Ну, малюсенькая. Что это за монета такая? А, Николай. Павел. Зараз паглядзім. Памыю. Можа яшчэ што ў гэтай яме ёсць. Таму што адкінуўшы тут жалезку знайшоў невялікую. Імперка. Даволі у добрым стане. Всё адмыецца. Будзе бадзёрай. Ну і выцягнуў тую малую монету. Штось яшчэ там ёсць. Ну ось тыя паказчыкі як на медь. Это не ўсё. Это першая монета. Там трэба далей. Адкінуў я з той яміны. І тут дзесь ён ёсць. Наш сігнал. Выловіў свічок з той яміны пінпоінтэрам. Ну ўжо жадання капаць няма. Там нейкія сігналы ёсць, але карані тыя рубіць. Пойдзем далей. Сігнал ціхі, з петлямі, перыядычна роўныя гадографы. І суадносіны TI1, TI2 неблагія. З гэтага боку ўжо сігнал дрэнны. Ну такі, з перыядычна каляровымі усполахамі. Тут больш жалезны. Увогуле жалезны з гэтага боку. Але суадносіны TI1 і TI2 цікавыя. Таму, магчыма, гэта ўсё ж такі каляровы сігнал. Будзем глядзець. З яміны вываліўся такі гак. Жалезный. Ну, форма такая у яго. Ды і ржа. Таму і TI цікавы. Для старой яблыні сігнальчик. Супер чётный, супер чёткий. У нас такие параметры. 5 кГц кидая в чорнину. А, не. Это не сребро, это алюминиевый дротик. Кавалок дроту. Дуб молодый. А вот что нам даст молодый дуб? На таким. На таким сигнале. Что он даст?
Монетка. Черговый советик. 3 копейки. Ну, а сегодня на радянщину тягне только в путь. Надышоў час паесці. Сегодня у нас говядина высший сорт. Вытворца у нас Могилевский мясокомбинат. Ну, поглядим, якое суаднясенне тлушча ды мяса той тушонки. Мяса багато, но оно такое твердое. Добре было бы погреть, але сёння вогнішча не будзе. Надто вільготны гэты лес, нічога тут не гарыць. З'ем так. Нарэшце блукаў, не знайшоў якасны сігнал. Ён надта падобны на вялікую медзь. Нізкі першы TI. Зусім нізкі. Ну, ось каля 27, а другі пад 100. І ніжняя частота добра бачыць цель. 84 по 40 и плюс 66 по 5 кГц. Треба копать. Ну, знял тут я сантиметров 20-25. И ось тая целя тут. Но и она была не глубоко. Сигнал был слабый. Хтось бы сказал, что глубоко, а она ось не глубокая. Что у нас тут? А, не. Что это? О! Ну, слухайте. Это не медь. Это перстак. Перстёночек. Магчыма, и серебро. Поглядеть трэба. Ну, он зашмараваны. Агульнае ўражанне пасля 3 месяцаў працы з інтронікам. У прыбора ёсць розныя прошыўкі, і гэта трэба ўлічваць, таму што, як і ў Дэуса, ёсць прыхільнікі як першых, так і апошніх варыянтаў. Я працую на прошыўкі 2.30 бета 2. На данный момант гэта самая апошняя. У лесе, што на відэа, простая глеба з амплітудай 0 і правадзімасцю 8, што дазваляе працаваць проста. Але ў Беларусі ёсць глебы цяжкія па праводнасці, па суме фаз, і знайсці правадзімасць 50 магчыма. Там будуць актуальныя частотныя пары 5.40 ды 2.14. 7.60. Дзеля 7.60 лепш абраць малы памер, малы эліпс. Чым больш выставляць узмацненне, тым больш прыбор бачыць перапады глебы, тым паволей трэба ісці. Дзеля шпулі 13 дюймаў пары 5.40 звычайны дыяпазон працы 16-20. Каля 21 прыбор пачынае чапляць глебу, бачыць малыя яе перапады. І трэба часцей рабіць кампенсацыю глебы. Наконт агучкі. Я выкрэсліў агучванне ідэнтыфікацыі жалезнага сектару.
па працы каналу агучкі ўсе металы, то бок РВ, канал выяўлення. Зразумела, дзе вялікае жалеза, а дзе малое, глыбокае, якое трэба пераправерыць з розных бакоў. Для мантавання жалезнай ідэнтыфікацыі мне перашкаджае. Я акцэнтуюсь на канале ўсе металы, канал выяўлення. Прыкладна пра тое я казаў у роліку пра глыбокі пошук з сігнумам. Сюды дададзім, што інтронік кідае ў чорны сектар цэлі, якія не цалкам прайшлі праз шпулю. Пра VDI. VDI на інтроніку не дае такой ідэнтыфікацыі, як суадносіны TI1 ды TI2. На данный момант я слухаю канал РВ, канал выяўлення, ды гляджу на лічбы TI. Атрымліваецца якасная ідэнтыфікацыя. На якасць ідэнтыфікацыі такой вы маглі паглядзець на працягу роліка. Насамрэч, жалезных цэляў я выкапаў зусім мала, толькі колер, а месца даволі сметнае. Усе цэлі увайшлі ў ролік. Пра фільтры TI-A і TI-B. Гэта фільтры, якія пераагучваюць цэлі ў колер, калі яны укладаюцца ў зададзеныя вамі параметры TI. Метад, якім магчыма выцягнуць глыбокія каляровыя цэлі з мінуса па VDI, калі яны знаходзяцца глыбока ды ў цяжкай глебе. На данный момант я яшчэ ні разу не выцягнуў каляровыя цэлі з дапамогай гэтых фільтраў. Параметр TI-B фильтра у меня стоит 260. Параметр набираецца, опираясь на цяжкасць вашай глебы, наколькі моцна яна фазаздвигальная. Ды такія цэлі павінны быць даволі глыбока. Тут вам канал РВ, то бок канал наяўнасці цэлі, дапамагае, таму што праз яго гук магчыма уявіць памер ды моц сігналу. І галоўны сакрэт інтроніку: матыляй шпуляй павольна, інакш гукі манюкі ды збор цэляў на паверхні.